Яшчэ некалькі гадоў таму гэта быў ціхі куток прыроды, мясцовы рэал знаходжання чырвонакніжнай амфібіі чаротнай жабы. Вялікая будоўля, хутка тут з'явіцца парк тысячагоддзя, паставіла выжыванне гэтага рэдкага віда пад пагрозу. Справа ў тым, што чаротная жаба можа жыць толькі на сухіх лёгкіх глебах. Абавязковая умова – наяўнасць побач натуральнага вадаёма, а тут яны засталіся толькі штучныя. Это единственная популяция камышовой жабы, которая осталась в черте города Бреста. Ну и также в Беларуси популяция за последние лет 20 сократилась на процентов 50, а в некоторых странах Европы до 80%. Они, в принципе, нормально адаптируются, если водоем сделан там, где им надо, скажем так. Главное, чтобы было наличие воды и открытое пространство. Незвычайнасць гэтага віда яшчэ ў тым, што чаротная жаба добра адчувае сябе па суседству з чалавекам. Біасферныя заказнікі і запаведнікі для яе не падыходзяць. Задача максімум азначаюць навукоўцы, каб захаваць частку ландшафту ў яго першапачатковым выглядзе, як унікальны прыродны аб'ект. Мы с вами находимся на уникальном месте. Этот участок, он называется редкий биотоп, который мы обязаны сохранять согласно Бернской конвенции, которую Беларусь ратифицировала и взяла международные обязательства на себя. Так вот, эта небольшая лужайка представляет собой сочетание очень значимых и редких компонентов флоры и фауны. Именно здесь камышовая жаба и любит жить, потому что другие места для нее не подходят. На час будаўніцтва вырашылі навукоўцы, рэдкая амфібія будзе перанесена ў Палескі аграрна-экалагічны інстытут. Зараз тут імкнуцца стварыць усе умовы для таго, каб гэты від адчуваў сябе добра на новым месцы. Усе даследаванні праходзяць пры падтрымцы Беларускага рэспубліканскага фонду фундаментальных даследаванняў. В научно-практическом центре Бересурсов в городе Минске создана лаборатория, в которой формируется генетический банк данных позвоночных животных Республики Беларусь. Это делается для того, чтобы знать точно, вид это белорусский или нет, или он пришел откуда-то извне, а что будет через 10 лет, а что через 20. А есть же различные коллекционные сборы, которые позволяют анализировать, что было, например, 20 лет назад или 30. Вот. И что мы планируем? Изучить эти виды генетически, и внести их в этот банк данных. Агульнымі намаганнямі упэўнены прадстаўнікі Палескага аграрна-экалагічнага інстытута і атрымаецца захаваць від. І новы парк будзе радаваць гасцей не толькі дызайнам, але і жывёльным светам. Евгения Мороз, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».